Пасланне да рымлянаў. Раздзел 14. Слабога ў веры прымайце не дзеля спрэчак аб поглядах. Бо хтосьці верыць, што можа есці ўсё, а слабы есць гародніну. Хто есць, няхай не дакарае таго, хто не есць. І хто не есць, няхай не асуджае таго, хто есць, бо яго прыняў Бог. Хто ты, што судзіш чужога слугу? Перад сваім гаспадаром ён стаіць або падае, і будзе стаяць, бо мае Бог моц паставіць яго. Хтосьці адрознівае дзень ад дня, а для кагосьці кожны дзень аднолькавы. Няхай кожны застанецца пры сваім меркаванні. Хто адрознівае дні, робіць гэта для Пана, і хто есць, для Пана есць, бо дзякуе Богу. І хто не есць, для Пана не есць, ды дзякуе Богу. Ніхто з вас не жыве для сябе, і ніхто не памірае для сябе. Бо калі жывём, то жывём для Пана. Калі ж паміраем, для Пана паміраем. Таму ці жывём, ці паміраем, мы належым Пану. Бо дзеля гэтага Хрыстус і памёр, і ажыў, каб панаваць і над памерлымі, і над жывымі. А ты чаму асуджаеш свайго брата? І чаму пагарджаеш сваім братам? Усе мы станем перад судовым пасадам Бога, бо напісана: «Паколькі я жыву, кажа Пан, перада мною схіліцца кожнае калена, і кожны язык будзе вызнаваць Бога». Так кожны з нас адкажа за сябе перад Богам. Не будзем жа больш судзіць адзін аднаго, але глядзіце лепш, каб не даваць брату прычыны для спатыкнення ці спакусы. Я ведаю і перакананы ў Пану Езусе, што нішто па сабе не з'яўляецца нячыстым, але становіцца нячыстым для таго, хто лічыць што-небудзь нячыстым. Калі ж твой брат сумуе праз страву, то ты ўжо жывеш не паводле любові. Не губі сваёй страваю таго, за каго памёр Хрыстус. Таму няхай не зневажаецца вашае дабро, бо валадарства Божае – гэта не ежа і піццё, але справядлівасць, спакой і радасць у Духу Святым. Хто ў гэтым служыць Хрысту, той падабаецца Богу і ў пашане ў людзей. Таму будзем шукаць таго, што служыць спакою і ўзаемнаму збудаванню. Дзеля ежы не знішчай справы Божай. Усё чыстае, але становіцца кепскім, калі чалавек, які есць, прычыняецца да чыйгосьці спатыкнення. Добра не есці мяса і не піць віна, і не рабіць таго, што прычыняецца да спатыкнення твайго брата. Веру, якую маеш, май для сябе перад Богам. Шчаслівы, хто не асуджае сябе ў тым, што прымае. Хто ж, спажываючы, сумняваецца, асуджае сябе, бо паступае нязгодна з верай, а ўсё, што не паводле веры, грэх.